Пасля вялікай размовы з прэзідэнтам, прэзідэнт падтрымаў вось эту прапанову аб тым, што павінна быць заканадаўства перакладзена на беларускую мову. Нацыянальны цэнтр правовой інфармацыі падгукнуўся і вельмі яны так аператыўна наладзілі работу, сапраўды сфарміравалі экспертную групу не толькі з супрацоўнікаў свайго цэнтра, нашага інстытута, але ўключылі выкладчыкаў вышэйшых навучальных устаноў, прадстаўнікоў Міністэрства юстыцыі, таксама грамадскіх арганізацый. Я лічу, што гэта вельмі добра. І вельмі добра, што даручылі выкананне гэтай работы інстытуту мовазнаўства, таму што у нас на базе інстытута працуе рэспубліканская тэрміналагічная камісія. У нас ужо даволі вялікі вопыт і вельмі добра. Хаця праца аказалася непростай, хаця наша тэрміналогія юрыдычная вельмі старажытная, як сказаў Мікалай Григорович, 16 стагоддзя, нават раней, 16 это уже статуты вядомыя яшчэ раней. Тым не менш мы сутыкнуліся са шматлікімі цяжкасцямі, таму што асноўнае патрабаванне, каб тэрмін быў аднастайны і сістэмны. І вось не заўсёды і сінонімаў многа, і некаторыя праблемы. Результаты і ітогі у нас узнікла праблема, калі ў рускім тэксце. Калі пісалі закон па-беларуску адразу, праблем было б менш. А калі мы прывязаны да рускага тэкста і павінны ўсё-такі, это спецыфічны тэкст, мы павінны літару закона ўсё-таки захоўваць, былі пэўныя цяжкасці. Тым не менш, ужо на сённяшні дзень у нас перакладзены і выстаўлены на сайце «Правабай» кодекс аб шлюбе і сям'і і выбарчы кодекс. Зараз мы завершаем працу, ось да Дня Конституцыі паспрабуем завершыць грамадзянскі кодекс. Дачыненне да таго, што павінны быць прадукты, створаныя на абедзвюх дзяржаўных мовах. Вось мы маем прадукт правілы дарожнага руху на рускай і беларускай мовах, на беларускай і рускай мовах. Створаны яны невялічкай фірмай, прыватнай, так, якая фактычна не выконвае дзяржзаказ, а працуе менавіта на папулярызацыю беларускай мовы. І сёння кожны грамадзянін Рэспублікі Беларусь, дзякуючы ім, мае магчымасць, але пакуль не мае узаконенага права здаць экзамен на атрыманне правоў кіроўцы па-беларуску. Ён мае гэтую магчымасць, так? Але Дзяржаўтаінспекцыя пакуль што гэта не ўвяла узаконенае права. То есть здаць магчымасць у аўташколе можа, а атрымаць экзамен здаць у Дзяржаўтаінспекцыі не можа. Хаця прадукты ёсць, і ім можна карыстацца. І пакуль рэальна на дзяржаўным узроўні беларуская мова не атрымае сапраўдную падтрымку, таму што, вы згадалі закон аб мовах той самы. Я як беларускамоўны ніякім не магу скарыстацца. Ёсць пункт, па-моему, 4, артыкул 4, дзе напісана, што калі я прыходжу ў любую установу, супрацоўнікі гэтай установы абавязаны, незалежна ад формы ўласнасці, валодаць дзяржаўнай мовай у аб'ёме неабходным для выканання службовых абавязкаў. У мяне толькі на мінулым тыдні было недзе 3 выпадкі, калі мяне не змаглі абслужыць, яны проста мяне не разумелі. Калі паказваю гэты закон, а яны кажуць, а нам ўсё роўна. І што я магу зрабіць?